Зязюля. Зязюля. Першая літера З. Вітанки, сябри! Привітання всім! Сьогодні з нами Радмила. Матвей. Слімачок. і я, Юля. І разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіту. Діти, скажіть, яку літеру вивчаємо сьогодні? З. З, як у слові? Зязюля. Зязюля. Так, сьогодні ми вивчаємо літеру З і будемо вчитися її писати. І для цього нам спотребиться Я ведаю, що спотребиться. поднос, Поднос, манка манка і пальчики. і пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной. И раз, и раз, и. Так пишется великая литера З. Поспробуй, ласка, Радмила. Велику. Так. И раз, и раз, и. Чудовно. Теперь напишем маленькую литеру З. И раз, и раз, и. Поспробуй, Матейка, ласка. Цудоўна. Дзякуй вялікі. Супер. А цяпер, калі мы ведаем рух, як пісаць літару З, самы час перайсці да сапраўднага пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчыкаў. Руханку. Паўтарайце за мной. Уявіце, што вы мушкі. А цяпер вы сонныя мушкі. О, гэта я магу. А цяпер вы шалёныя мухі. Ой, гэта не магу. А цяпер мухі заснулі. А цяпер мухі пабачылі сочыва. А цяпер мухі зімой. А цяпер зноў вясёлыя летнія мухі. Цудоўна! Руханка скончана. Пяройдзем да пісьма, даражэнькія. Зараз нам у гэтым дапаможа Я буду дапамагаць. слімачок. Таму што вялікую літару З мы будзем пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Вочки. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной рух. І раз, і раз, і. І другую літарку. І раз, і раз, і. Потым абавязкова абвядзіце самую прыгожую літарку. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца вось гэтая. А цяпер вы, калі ласка, дзеткі, паспрабуй, Радміла, ты вялікую літару З. Мне падабаецца літара З. Чаму, слімачок? Здаецца, яе пісаць не складана. Ну, не ведаю. Здаецца так. У Радмілы вельмі добра атрымліваецца. Выберы цяпер самую прыгожую. Згодная. Цяпер будзем пісаць маленькую літару З. І тут нам зноў спатрэбіцца слімачок. Угу. Маленькую літару З мы будзем пачынаць там, дзе ў слімачка галава. Слухайце мелодыю, паўтарайце за мной. І раз, і раз, і. Паспрабуем яшчэ адну. І раз, і раз, і. І не забудь абраць самую прыгожую. Якую ж мне абраць? Напэўна, вось гэтаю. І падабайку. Паспрабуйце вы цяпер, калі ласка, дзеці. Цудоўна. Выдатна. Дзякуй, Радміла, дзякуй, Матвей, дзякуй, слімачок і дзякуй вам, сябры, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару З. А цяпер развітваемся з вамі. Да пабачэння, сябры! Да побачення. Да сустрэчы, сябры.